Больш за сотню удзельнікаў сабралі пад Гродным першыя рэспубліканскія гульні патрыётаў. Ваенна-патрыятычныя спаборніцтвы, прысвечаныя 80-годзе вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў, стартавалі на базе дзіцячага аздараўленчага лагера «Купаленка». На працягу 2 дзён каманды, гэта студэнты ўсіх медыцынскіх ВНУ Беларусі, будуць спрачацца ў спартыўных і творчых баталіях, праяўляць камандны дух, дэманстраваць навыкі ваенна-прыкладной і фізічна-маральна-валявой падрыхтоўкі. У першы дзень спаборніцтваў пасля ўрачыстага адкрыцця быў дадзены старт конкурсам «Штурм» і «Разведатлон». У апошнім удзельнікі павінны прайсці агнёвы рубеж і адзначыцца на кантрольным пункце. Далей каманды спаборнічалі ў ваенна-палявым валейболі. Арганізатары гульняў расказалі, што яны стараліся падрыхтаваць насычаную праграму, якая б ахапіла шырокі конкурсны дыяпазон, каб кожны з прадстаўнікоў студэнцкай моладзі мог паказаць свае сілы і ваенна-патрыятычнае выхаванне на аснове прыкладу мужнасці і гераізму удзельнікаў Вялікай Айчыннай вайны. Здесь, в первую очередь, формируются двигательные навыки перемещения во время боя, ведения стрельбы из пневматического оружия и из поражения силы противника гранатами, и ориентирование на местности, преодоление препятствий пересеченной местности при помощи специальных средств. Все мы знаем с истории наших прабабушек, прадедушек, с различных книжек история, насколько тяжелый был труд для победы над немецко-фашистскими захватчиками. И одно слово, вот игра называется «Игры патриотов», то есть она нацелена на то, чтобы развить в людях, то есть в участниках, тот патриотизм, то есть чтобы мы испытали те самые чувства, которые испытывали наши прабабушки, прадедушки в те времена, в боевых действиях. Как написано на баннере, 80 лет, мы помним. И в честь наших бабушек и дедушек мы готовы побеждать.